Вітаначкі, хочаш здымаць прыгожае відэа, але здаецца, што без дарагога абсталявання гэта немагчыма. Пасмею з вами не пагадзіцца і прадставіць вашай увазе. Итак, представим ситуацию. Ну, як представим? У нас такая ситуация. Стратили усе грошы на лямпочку вось гэтую. Але хотим атрымаць вось прыкладна такую картинку, что мы можем зрабіць. Сетап уже выставлены, давайте разбираться, як я его атрымаў. Для пачатку выключим все светло. Страшно. Зараз на мне светит только одна крыніца святла. Мы памятаем, что калі крыніца святла маленечка, то святло жорсткае. Вот як зараз на мне. У вас може ўзнікнуць пытанне: это что такое? Гэта, сябры, флаг. Для чаго ён і стаіць? Гэта па сутнасці чорная тканіна, што абмежоўвае святло. Чорная тканіна не адлюстроўвае святло, паглынае яго. Просто уздымаем трошечку ўгару, прыбіраем гэты сцяг і просто больш святла трапляе на заднік. А мне гэта не трэба, я хачу яго абмежаваць. Далей мы паглядзім, як ён увогуле ўплывае на картинку. Опусціць сцяг. Цяпер давайте унесем у кадр нашу фіранку. Ну, напрыклад, у нас няма вось такой штуки. Все грошы страцілі. Гэта фіраночка, она там пару еўра каштуе. Ды і ўвогуле ёсць у кожнага ў доме. Ну, хутчэй за ўсё. Калі уж зусім не бомжы. Што зараз зрабілі? Павялічылі паверхню святла. Чым больш крыніца святла, тым святло мякчэй. Памятаем. Цяпер уздымем угару наш блокатор святла і паглядзім, як зменіцца картинка. Хоць святло і мяккае, але паразітнае святло трапляе на задні фон. Мне гэта не трэба, таму опусціць блокатор. А это что такое, вы запытаеце? А гэта, гаспадарства, фіранка на 1 еўра даражэй. Расцем. Па сутнасці, гэта наш баунс-адлюстраватель. Ён адлюстроўвае святло, каб просто на маёй левай шатце не было такого великого контрасту. Ну, то бок, давайте просто приберу зараз. Ну и соотносно на моей левой шатце тени стало больше. Акрамя того, я використовував ось таку лямпу. Для чого? Хоч мне не треба на задній фоні паразитного святла, але виглядає він трохи тускловато. Що робимо? Включаємо лямпочку, і тепер наш кадр готовий. А коли ви хочете більше драматизму, я сказав більше драматизму. А коли ви хочете більше драматизму, то просто беремо нашу фіранку. Давайте далей. А далей будзе ў наступным выпускам. Калі табе цікава такая тэма, напішы аб гэтым у каментарах. А таксама не саромейся ціснуць падабайку і падпісацца на канал. З вами быў Рынцук Востровскі. Бай!